Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Апошнія тыдні, а асабліва апошнія дні азначыліся такімі масіраванымі атакамі інфармацыйнымі расійскіх СМІ супраць Беларусі. Чаго толькі там не читаешь. І на фоне ўсяго гэтага сёння такая навіна маланка. Пададзена заяўка ў Мінгарвыканкам на правядзенне Дня волі 2019. С адным з ініцыятараў такого вось тлуму антыбеларускага ў расійскіх СМІ, а таксама адным з галоўных заяўнікаў на правядзенне Дня волі 2019 старшынёй партыі Беларускі народны фронт Рыгорам Кастусёвым мы і абмяркоўваем гэтыя пытанні актуальныя. Добрый дзень, спадар Рыгор. Добрый дзень. Мы з вами дамовіліся на гэтую сустрэчу ў студыі Еўрарадыё некалькі дзён таму. Такія запланавалі глобальныя тэмы для абмеркавання, але сённяшняя маланкавая навіна наконт падачы заяўкі, конечно, перайграла сцэнар нашай праграмы, таму першае пытанне менавіта пра гэта. Дзень волі 2019. На думку арганізатараў і заяўнікаў, якім ён будзе і дзе? Мы плануем, што ён адбудзецца на стадыёне «Динамо». А які ён будзе? Ну, ва ўсякім разе, не горшы, чым на стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Ўсё ж такі ёсць ужо нейкія там, ну я не ведаю, прыблізны сцэнар, колькі гэта будзе па часе, як масава гэта будзе, што гэта будзе, толькі святочны канцэрт ці будзе нейкае шэсце? Мы плануем правесці і шэсце, мы плануем правесці і мітынг, мы плануем правесці і канцэрт. Агульная колькасць удзельнікаў згодна нашай заяўкі до 30 тысяч чалавек. До 30 тысяч чалавек. А калі будзе болей? Болей можна. Меней нельга. Не. Згодна, але я хочу адразу удакладніць. Мы гаворым пра Дзень волі, мы гаворым пра 25 сакавіка, але заяўка пададзеная не на 25. Заяўка пададзена на 24, таму што гэта выходны дзень, а 25 ўжо панядзелак, ну, не зусім зручна. Ну так, на жаль, пакуль яшчэ гэта не выходны, не святочны дзень дзяржаўным сэнсе. Калі будзе выходны дзяржаўны святочны дзень, то тады, конечно, 25 было б лягчэй. Мы зараз скажем, што вот вы там асноўны заяўнік, але не толькі партыя БНФ, ну, как бы з'яўляецца заяўнікам. Хто яшчэ? Яшчэ асветніцкая установа Марока, СНЕГ падпісаў, ну і я разам з ім ад арганізацыі грамадскага аб'яднання БНФ адраджэння. Але вот скажите правду, спадар Рыгор, вы такі зіц-прадседатель, як кажуць, зіц-старшыня у дадзеным выпадку, ці ўсё ж такі будзе пэўны такі кавалак, і я думаю, што калі будуць раздаваць кавалкі працы, то яны ўсе будуць такія вялікія, за які кавалак працы вы адказваць будзеце? Ну, на сённяшні дзень мы заклікалі ўсе арганізацыі, грамадскія арганізацыі, мы заклікалі і партыі долучыцца да нашай ініцыятывы. У працы хопіць усім. Ну, мы пакуль яшчэ, калі хто-то далучыцца, не абмяркоўвалі, не размяркоўвалі тую працу, а мне, як звычайна, дастанецца тое, што рабіў і на мінулым святкаванні ў 2018 годзе. Гэта асноўнае арганізацыйнае пытанне забеспячэння, як я называю, вот калі мы бачым айсберг, то вось выніковую імпрэзу, канцэрт, это як надводная частка айсберга, а вот тая частка айсберга подводная, якая незаўважная, вот это заўсёды застаецца на мне. Но вот спадар Рыгор, як палітык вот так вот адказаў хітра, я вам скажу вельмі простай мовай. Вот гэта чалавек, на плячах якога будзе самая адказная частка перамовы з чыноўнікамі. Дзякуй за комплімент. Ну, я правду сказаў? Ну, і гэта таксама. А вы готовыя, вот пасля 18-го года, я ведаю, колькі вам там давялося парогаў абіць у розных такіх дзяржаўных чынавецкіх установах, готовыя да ізноўку паўтарыць гэты шлях? Ну, я кажу, як піянер, заўсёды гатоў. Ну і готовыя там дзесьці там і, ну як кажуць, там і шапку зняць, і ці вот так вот гордо там. Ну, можа быць, шапку ўжо здымаць, это ўжо занадта, але ну на роўных я гатовы з імі размаўляць.
І я думаю, што будзе поспех, тому што, як паказала кампанія мінулагодняя, поспех быў і даволі добры поспех. Мяркую, што горш, чым на стагоддзе, не будзе. Спадар Егор, ну але мы живем у краіне, где мы уже не один раз сутыкаліся з тым, што вот нібыта вот чакаем адказу, чакаем і не ведаем да апошняга моманту, завернуць ці не завернуць. Ну, конечно. Вот, заўсёды ёсць хваляванне, ёсць рызыка, але трэба працаваць, каб было добра. Працаваць трэба, але вот ёсць все ж таки, ну я не ведаю, там нейкая на пэўную колькасць адсоткаў упэўненасць, што ўсё, што вы задумалі, атрымаецца. Конечно, поўнай упэўненасці няма. Ёсць план, ёсць што план, рабіць, калі... ёсць план, што рабіць, калі дадуць дазвол, ёсць план, што рабіць, калі дазвол не дадуць, і ёсць план, што рабіць, калі зусім дазвола ніякага не будзе. І такія планы ёсць, розныя планы. Але я спадзяюся, і не толькі я спадзяюся, мы спадзяемся, што дазвол будзе станоўчы, і мы правядзём свята так, як мы запланавалі. Пакуль запланавана, наколькі я ведаю, паводле заяўкі, не толькі там святочны мітынг і канцэрт на стадыёне «Дынамо», але і такое вот шэсце з Кастрычніцкай да стадыёна. Так. Яшчэ летась, калі таксама казалі там пра невялікае там шэсце, там да опернага тэатра, заўсёды знайшліся. Зараз я у вас пытаюся, як у палітыка, ўсё-таки адкажыце мне, знойдуцца вашыя калегі, палітыкі, радыкалы, так бы мовіць, якія скажуць, нет, нам трэба толькі вулічная акцыя, няма чаго тут скакаць у загоне. Ну, на прыкладзе мінулага года я хочу сказаць так, што калі б у мінулым годзе у нас была поўная дамоўленасць по фармату правядзення святкавання, менавіта святкавання Дня волі, то было б і шэсце дазволенае. І да гэтага ўсё ішло. Невялікае шэсце ад сквера Янкі Купалы да опернага тэатра, але калі з'явілася яшчэ і другая заяўка і з умовай, што яна не будзе знята ні на якіх умовах, то адназначна гарвыканкам прыняў рашэнне ні адну заяўку не задаволіць, ні другую. Такім чынам атрымліваецца, што некая такая упартая пазіцыя адных палітыкаў, і яна перашкаджае іншым і палітыкам, і не палітыкам рабіць іх справу. Ну вось, я кажу так заўсёды, што трэба ўмець дамаўляцца. Трэба ўмець шукаць кампраміс на карысць справе. Калі гэты кампраміс прыводзіць да карысці справе, то на яго трэба ісці. Ўсё ж такі, калі заяўка гэтая не будзе падпісаная ці ўзгодненая, які план? Ну, я не хочу... напередзе, як кажуць, забегаць напередзе коня. Я яшчэ раз выкажу меркаванне, што спадзяюся, што ўсё ж таки будзе падпісана заяўка. Мы будзем прыкладаць усе намаганні да гэтага. І ў мяне ёсць перакананне, што гэта будзе заяўка прынята. І станоўча прынята. І дазволена. Я давяраю вашаму шостаму такому пачуццю палітычнаму. Тым не менш, мы кажам пра тое, што асноўнае месца правядзення гэта стадыён «Дынамо». Так. Ёсць ужо вось каментарый кіраўніцтва стадыёна «Дынамо», якое заявіла, што немагчыма правесці Дзень волі на тэрыторыі стадыёна. Ну, я з усімі людзьмі, з кім мы папярэдне размаўлялі, не асабіста не я размаўляў, таму мне цяжка меркаваць вынікі тых размоваў. Папярэдняя адназначна размова была. Мае сябры вывучалі сітуацыю на стадыёне, вывучалі графік мерапрыемстваў, і адназначна, што згодна таго графіка мерапрыемстваў на стадыёне, сакавік месяц не будзе загрузка на стадыёне, таму што чэмпіянат по футболу будзе распачынацца ў красавіку, гульні еўрапейскія будуць распачынацца ўлетку, а ў сакавіку месяцу ёсць магчымасць запланаваць наша мерапрыемства. Зразумела, што рашэння такога, рашэння гарвыканкама няма, і дырэктар стадыёна «Дынамо» не можа, так сказаць, упэўнена самавольна прыняць рашэнне, але калі рашэнне гарвыканкама будзе, дырэктар стадыёна будзе это рашэнне выконваць. Ну, я так разумею, што дырэктар, ці хто тут размаўляў з журналістамі з кіраўніцтва стадыёна «Дынамо», крыху падстрахаваўся, заявіўшы, я цытую дакладна, у дадзены момант стадыён знаходзіцца ў актыўнай фазе падрыхтоўкі да еўрапейскіх гульняў. Адпаведна, правядзенне спартыўна-масавых і культурна-відовішчных мерапрыемстваў зараз абмежаванае. Ну, это яго адказ, мне складана каментаваць, але я яшчэ раз паўтаруся, калі будзе рашэнне гарвыканкама,
будзе і выкананне гэтага рашэння. Добра, я так разумею, што такой вот часткай арганізацыйнай культурнай, я маю на увазе, там, хто будзе выступаць з музыкантаў, таму каму дадуць сцэну там, для прамовы там, ці зборам грошай, вы не займаецеся? Нет, то есть вы не можете я зараз? в гэтых справах не такі добры спецыяліст, таму займаюцца тыя, хто умее гэта рабіць. Вот все вот гэтыя вот блогеры і ўсе астатнія гіперактыўныя людзі, дзякуючы якім Дзень волі 2018 адбыўся. Так, мы і ў 2018 годзе усе рабілі тое, хто што умеў рабіць. А калі пачынаеш рабіць то, што не ўмееш, ну, тады атрымліваецца кепска. Ну, дарэчы, я зраблю такі невялічкі анонс. На заўтра у нас запланаваны эфір у студыі з вот гэтымі вот блогерамі, дзякуючы якім мы і адсвяткавалі ў 18-м годзе Дзень волі. Хто з іх будзе канкрэтна? Алесь Снег, Павел Белавус, Антон Матолька, Эдуард Пальчес. Зараз вырашаецца. Заўтра сачыце, папярэдне о 13-й гадзіне хтосьці з іх будзе у нас у эфіры. Папярэдняя дамоўленасць. Спадар Ігор, летась, пасля Дня волі, на портале Лента.ру з'явіўся такі матэрыял пад загалоўкаў, што вот адсвяткавалі тут бацькавыя нацысты. Так, было такое. Гэта мерапрыемства і на фоне тых вот падзеяў, якія мы маем узаемаадносінаў паміж нашымі краінамі, я маю на ўвазе Расія, Беларусь, там афіцыйны Мінск, Масква, гэта святкаванне такое масавае, прычым, як думаеце, не падылье алею ў полумя такого непаразумення? Ну, калі нам глядзець увесь час аглядвацца на Крэмль, ну, тады мы можам сказаць, што нам трэба яшчэ пытаць або дазволу, або чаго-то іншага на існаванне нашай незалежнай Беларусі. Беларусь ёсць, это наша краіна, гэта наш край, і гэта наша справа, як нам праводзіць мерапрыемствы, што нам рабіць у нашай краіне, што нам рабіць у абароны незалежнасці. Для мяне галоўнае, для партыі БНФ галоўнае, это каб была незалежная Рэспубліка Беларусь. Яна ёсць, яна будзе. Ну і завяршаючы, ну, на дадзеным этапе завяршаючы тэму нашай размове вот менавіта Дня волі, як вы лічыце, ўсё ж такі ці паспрыяе правядзення вот такого вот вялікага шырокага святкавання гэтай даты да кансалідацыі беларускай грамадскасці і перш за ўсё у пытанні адстойвання незалежнасці і суверэнітэта? Як мы бачым з досведу, свята 2018 года, Дзень волі, ужо паспрыяў вот этой кансалідацыі, пра якую мы ўсе кажам, і вы ў тым ліку. І новае свята 2019 года, яшчэ больш паспрыяе кансалідацыі грамадзян Беларусі, беларусаў да абароны або в абарону незалежнасці нашай краіны. Ёсць такая тэза, вот улады шукаюць нацыянальную ідэю. Колькі год шукаюць, але не могуць знайсці. А нацыянальная ідэя зусім проста ў Беларусі. Это каб беларусы былі беларусамі, або каб беларусы сталі беларусамі. Вот калі ўсе беларусы стануць беларусамі, вось это і ёсць нацыянальная ідэя, будзе незалежная Беларусь. Это вось спадар Ігор пакрыўдзіўся, што я яго ніяк не клічу на сваю праграму, прысвечаную пошуку нацыянальнай ідэі. Ідэя X. Дарэчы, заўтра глядзіце ідэю X з Ганнай Северынец. І вырашыў тут вот скарыстацца магчымасцю і выказаць ўсё ж такі сваю нацыянальную ідэю. Дзякуй вялікі, спадар Ігор. Мы перарывемся на невялічкую паузу, 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё, потым вернемся ў студыю, як супрацьстаяць інфармацыйным атакам Расіі на Беларусь. Гаворым з Рыгорам Кастусёвым, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Получается, мир маятник качается, а свет переключается на звук. На расстоянии выстрела рассчитывать бессмысленно, что истина не выскользнет из рук. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. У Брытаніі працягваецца палітычны крызіс. Сёння праходзіць галасаванне аб недаверы ўраду Тэрэзы Мэй. Гэта прапанова лідара лейбарысцкай партыі Джэрэмі Корбіна. Дэпутаты адхілілі ўчора пагадненне па Брэкзіце, але пры гэтым не прапанавалі ніякай альтэрнатывы. Нагадаю, што гэтае пагадненне ўжо было ўхваленае Лонданам і Брусэлем, аднак адпрэчанае брытанскім парламентам. Сёння Еўрасаюз даў сваю рэакцыю на правал дамовы аб Брэкзіце. Гэтак старшыня Еўрапейскага савета Дональд Туск вырашыў, што Брытанія павінна застацца ў складзе Еўрасаюза пасля таго, як парламент краіны адпрэчыў гэтае рашэнне, а старшыня Еўракамісіі Жан-Клод Юнкер папярэдзіў, што часу для заключэння узаемавыгаднага пагаднення з Еўрасаюзам у Брытаніі ўжо вобмаль. Больш падрабязна пра гэтае важнае пытанне, якое турбуе ўсю Еўропу, у праграме Еўразум. Адзіная канстытуцыя саюзнай дзяржавы пакуль немагчымая, як і суд, але валюта і падаткі, так заявіў міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў на вялікай прэс-канферэнцыі ў Маскве. Дамова пра стварэнне саюзнай дзяржавы ўключае шмат рэчаў, але галоўнае гэта адзіная грашовая адзінка, адзіная грашова-крэдытная палітыка, падатковая палітыка, фінансавая палітыка. Вось найважнейшая рэч у рамках саюзнай дзяржавы, заяўляе Лаўроў. Шыкоўны будынак Вярхоўнага суда будзе патрабаваць 77 мільёнаў долараў з бюджэта. Ужо выдаткавана 51 мільён і яшчэ будзе выдаткаваны гэтым годам. Пра гэта даведаўся партал Тутбай. Інфармацыя пра кошт аб'екту змяшчаецца ў новай інвест-праграме сталіцы. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мой сённяшні госць старшыня партыі Беларускі народны фронт Рыгор Кастусёў, які, як сёння высветлілася, стаў і адным з асноўных заяўнікаў на Дзень волі 2019, правядзення гэтага мерапрыемства, прызначаная на 24 сакавіка. Месцам правядзення абраны, асноўным месцам правядзення абраны стадыён Дынама ў самым цэнтры Мінска. Нягледзячы на тое, што кіраўніцтва стадыёна Дынама ўжо заявіла, што нібыта няма магчымасці правесці гэтае святкаванне менавіта на тэрыторыі стадыёна Дынама, гаспадар Рыгор выказвае, ужо тут выказваў у нас, такую упэўненасць у тым, што заяўка будзе задаволеная і месца правядзення будзе менавіта стадыён. Гаспадар Рыгор, так і будзе? Я спадзяюся, што так і будзе. Вы зробіце ўсё для гэтага? Раблю ўсё для гэтага, каб было. Ну, у вас ёсць ужо такія пэўныя напрацоўкі, там нейкія там кулуарныя перамовы. Вам далі ўжо там зразумець, што, гаспадар Рыгор, зробім? Ну, пакуль абыдзем стараной гэту тэму, але, штосьці ёсць. Вось карысна ўсё ж такі дэмакратычным сілам мець такога чалавека, які перамоўшчыка, назовем его так, які здольны знайсці шляхі вырашэння розных пытанняў у складаных сітуацыях. Але хто захоча паслухаць нашу размову, не падключыўся толькі зараз, можна будзе на нашым сайце паглядзець трансляцыю і крыху пазней, ужо ў запісу. Вернемся да яшчэ аднаго актуальнага пытання. Пасля таго, як прагучала заява з боку расійскіх высокіх чыноўнікаў, што тут неабходна праводзіць паглыбленне інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы, у расійскіх СМІ загучалі там розная такая... Беларуская тэма пачала абыгрывацца ў розных варыянтах і вельмі актыўна. І партыя БНФ выступіла з заявай. Я ўжо тут не буду сам цытаваць, вам слова. Гэта заява была прынята на сойме партыі БНФ 12 студзеня 2019 года. І заява тычылась беларускай мовы, в абарону беларускай мовы і некаторыя пытанні по сродках масавай інфармацыі Расійскай Федэрацыі, якія распальваюць нацыянальную варожасць. Вось гэтыя асноўныя пытанні былі закрануты гэтай заявай. Але гэта заява прымалась для грамадзян Беларусі, для беларускіх уладаў
не для Кремля, не для Российской Федерации. Я просто удакладненне, што вы маеце на ўвазе пад словамі заява наконт некаторых сродкаў Расійскай Федерацыі? Мы усе живем у Беларусі, мы бачым, што у Беларусі дамінуюць тэлеканалы і іншыя сродкі масавай інфармацыі менавіта Расійскай Федерацыі, і колькасць беларускіх яўна саступаюць каналам Расійскай Федерацыі. І вось, карыстаючись гэтым, расійскія каналы імкнуцца навязаць сваё бачанне існавання незалежнасці або незалежнай Беларускай Рэспублікі, сваё бачанне развіцця падзей пачатку 20-го стагоддзя, сваё бачанне развіцця падзей у Беларусі і вакол Беларусі у 21-м стагоддзі. І калі хтосьці заяўляе, што ён прынёс незалежнасць нашай краіне, або бальшавікі прынеслі незалежнасць нашай краіне, то мы хочам сказаць, што бальшавікі прынеслі нашай краіне кроў, шмат крыві, разруху, голад і ўсё астатняе, і войны. Калі Беларусь была незалежная тады, як яна стваралася, абвясцілася незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, калі б не мяшальніцтва бальшавікоў, мы б жылі зусім іншай краіне. Мы б жылі ў еўрапейскай, незалежнай, беларускай Беларусі. Такім чынам, ваша прапанова, ўсё ж такі гучала ў вашай прапанове заклік, скажем так, пра неабходнасць абмежавання трансляцыі расійскіх тэлеканалаў, найперш на тэрыторыі Беларусі. Мы выказались з патрабаваннем да беларускіх уладаў, бо беларускія улады, як мы бачым, разгубились в этой ситуации и не ведаюць самі, што рабіць. Таму мы эту заяву зрабілі як штуршок да беларускіх уладаў з патрабаваннем абмежавання тых сродкаў масавай інфармацыі, якія распальваюць нацыянальную варожасць на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Вот менавіта ў такім ключе мы зрабілі гэтую заяву. Я нагадаю, што заява гэтая была зроблена 12 студзеня. 12 студзеня гэта была субота, калі асноўная частка рэдакцыі не працуе. Безумоўна, інфармацыйныя агенствы, навіншчыкі навіну гэтую паставілі, але шырока абмеркаваць, распаўсюдзіць яшчэ не паспелі беларускія СМІ. Затое яна разышлася, гэтая заява, пад загалоўкам «Партыя БНФ патрабуе абмежаваць расійскія СМІ в Беларусі», разышлася па ўсіх расійскіх СМІ. Я бачыў нават нейкія там парталы, інтэрнэт-парталы СМІ нейкага дальняга ўсходу, якія таксама гэта перадрукавалі. Чаму такая цікавасць да гэтай заявы? Таму што бачанне Кремля в адносінах да Беларусі, бачанне перспектывы Беларусі ў іх разглядаецца, гэта інкарпорацыя Беларусі да тэрыторыі Расійскай Федэрацыі або 6 обласцямі, або асобным севера-западным краем. Вось так разглядаюць перспектыву для Беларусі кремлёўскія палітыкі. І таму вось тыя заявы з боку расійскіх палітыкаў пра беларускую мову как недаязык, тыя заявы расійскіх кремлёўскіх палітыкаў пра беларускую дзяржаву как недастрану, тыя заявы пра беларускі народ как неданарод. Мы ўсё гэта чулі самі. Гэта грубейшае парушэнне і міжнароднага права, грубейшае парушэнне тых дамоўленасцяў, якія існуюць паміж Беларусю і Расійскай Федэрацыяй. І ведаеце, для мяне вось такія заявы нагадваюць пачатак 30-х гадоў у фашысцкай Германіі, калі там фашысты заявлялі, што вось гэты народ неданарод, што вот гэта краіна недакраіна, або гэты народ не мае права на існаванне сваёй дзяржавы. Во што гэта вылілася, мы ўсё ведаем. Гэта вылілася ў Другую сусветную вайну, якая прывяла да вялікіх ахвяраў. Вось я так бачу памкненне некаторых расійскіх палітыкаў і заявы на ўзроўні Дзярждумы, намеснікаў старшыні Дзярждумы. За такія заявы трэба ўжо адказваць. І, на жаль, беларускія ўлады да такіх заяваў не прымаюць ніякіх мераў. Таму з нашага боку мы гэта патрабуем. Неабходна абмежаваць тыя тэлеканалы, якія дазваляюць сабе такія захады. Спадар Егор, вот ведаючы на прыкладзе, вот бачучы, з чаго пачыналася ўсё ва Ўкраіне,
у Крыме, на Донбассе, калі там расійская прапаганда выкарыстоўвала ўсё, што можна, любыя падставы, перакручвала. І тут аказалася, што там і расійскую мову вынішчаюць ва ўкраіне, і што там ужо там пайшлі там і мальчыкаў несчастных распінаюць, і чаго толькі не робяць. Тое, што вот так вот зараз ваша заява, ваша там прапанова аб абмежаванні трансляцыі расійскіх тэлеканалаў разышлася па Расіі, ці не сыграла гэта на руку расійскай прапагандзе? Ну, а што лепш, што? Зусім прамаўчаць нам? Тихонечко нам што не заўважаць? Вот, былі такія каментары і ў мой адрес, што беларуская мова гэта, ну, это культура, можа, трэба так спакойненька, лагодненька. І калі так мы будзем спакойненька, лагодненька сябе весці, давайте палічым, колькі ў Беларусі засталося беларускіх школак, колькі ў Беларусі ёсць людзей, якія свабодна валодаюць беларускай мовай. Скажыце, колькі ў Беларусі ёсць вышэйшых навучальных устаноў на беларускай мове. І скажыце, вот это наша заява, і наш тычыцца асноўная тэза заявы, это 2019 год зрабіць годам беларускай мовы. Вот скажите, если бы у России была принята такая заява зарабить 2019 год годом русской мовы, и мы почали выступать супраць такого решения, супраць такой прапановы, что бы сказали россияне? А чему они дозволяют у бок Беларуси такие заявы негативные робить? И вот вы правильно сказали, что у тую ж субботу, когда была принята заява, нават Дзяржаўная дума у выходный день на ўзроўні кіраўніцтва камісіі адрэагавала на эту нашу заяву у выходны дзень. Нават яшчэ, можа быць, не ўсё вы ведаеце, знайшліся героі ў Беларусі, 6 прадстаўнікоў, кіраўнікоў грамадскіх розных арганізацый, патрыятычных так званых, падпісалі зварот да пракуратуры Рэспублікі Беларусь з патрабаваннем ліквідаваць рэгістрацыю партыі БНФ. Хто гэтыя людзі? Ну, іх можна знайсці ў сацыяльных сетках, я з імі не знаёмы, я іх не ведаю, але як яны падпісаліся, патрыоты нашай краіны, там ёсць указаны іхныя грамадскія арганізацыі, ёсць такія людзі, патрабуюць ужо ліквідаваць партыю БНФ. На падставе заявы пра неабходнасць развіцця і падтрымкі беларускай мовы раз, так, і абмежавання расійскіх СМІ на Беларусі два. Вы звярніце ўвагу, тых расійскіх СМІ, якія дазваляюць распаліваць нацыянальную варожасць. Менавіта вот таким ключом мы падалі эту заяву. І адбылася адразу такая рэакцыя. Значит, яны прызналі, што яны ў Беларусі распаліваюць нацыянальную варожасць. Я вам яшчэ цікавую рэч раскажу. Я памятаю, у 2012 годзе, яшчэ да крымскіх падзеяў, я сустракаўся з украінскімі палітыкамі даволі высокага ўзроўню. И мы валодали некоторой информацией по планах Российской Федерации и по Украине, и по Беларуси, и я особисто их попередживал, что могут быть такие подеи в Крыму. Многие тогда меня успрыняли, мои словы до их успрыняли с усмешками, с жартами. Прошло 2 года, отбылося то, что отбылося. Тому треба робить апераджальныя крокі і не даваць развіццю такіх падзей, як адбыліся ва ўкраіне. Добра, які апераджальны крок, вот на вашу думку, зараз самы такі вот, ну я не ведаю, правільны і актуальны? Вот на сённяшні дзень наша прапанова аб'явіць 2019 год годам беларускай мовы. Як мінулы год быў годам малай радзімы. І пачаць развіваць беларускую мову. І ў садках, і ў школах, і на прадпрыемствах, і рэклама прадукцыі, і вышэйшых навучальных установах. І адназначна абмежаваць тыя каналы, якія распаліваюць нацыянальную варожасць паміж беларусамі і украінцамі, паміж беларусамі, напрыклад, і палякамі. Вы ж адсачыце іх праграмы. Усё робіцца для таго, каб беларусаў пасварыць з іншымі суседзямі. І з палякамі, і з літоўцамі, і з украінцамі, і з габрэямі, якія ў шматлікай колькасці пражываюць на Беларусі. І калі нас пасварыць з суседзямі, што застанецца? Застанецца ісці на паклон да Крымля. Вось гэта Крэмль дабіваецца. А ў выніку Беларусь проста, як незалежная краіна, знікне з мапы Еўропы.
Такім чынам, ну, мы ведаем гэту вядомую фразу про тое, што лепш за ўсё межы дзяржавы бароніць мова гэтай дзяржавы. Значит, першы крок гэта падтрымка і развіццё беларускай мовы, другі крок абмежавання расійскіх каналаў у Беларусі. Тых каналаў, якія распаліваюць нацыянальную варожасць, яшчэ раз паўтаруся. Мы ж не выказались пра ўсе каналы, а это ўжо да думкі расійскіх палітыкаў. Яны адрэагавалі, што это ўсіх каналаў абмежаваць. Вот ее заява, и нам вот передо мной лежит. Ну и третий пункт – аднаўлення беларуска-расійскай мяжы. Ну, в этой заяве про гэта гаворка не вядзецца, але мы уже выказывались раней, мяжа павінна адсочвацца. На сённяшні дзень, і гэта прызнаюць і нашы беларускія ўлады, асноўнае паступленне наркотыкаў, нелегальнага спірта, зброі адбываецца толькі з усходняй мяжы. І колькі нелегалаў нашы мытнікі або памежнікі затрымліваюць на заходняй мяжы, адкуль яны ўзяліся? Яны ўзяліся толькі з усходняй мяжы, якія з той часткі мяжы, якая не абаронена. Мяжа павінна кантралявацца. Мы змагаемся з наркотыкамі, але ў той жа час дазваляем свабодна перамяшчацца ў Беларусь. Коротко, скажите, беларускі бок на вашу заяву адрэагаваў неяк? Афіцыйныя маю на ўвазе. Пакуль што беларускі бок ніякім чынам не адрэагаваў. Мы падрыхтавалі тады на тым сойме яшчэ і заяву па значэнні або па святкаванні юбілею 25-годдзя Канстытуцыі. І гэту заяву накіравалі. Ну, я спадзяюся, ну, ва всякім разе улады павінны адрэагаваць. Ну, будзем чакаць згодна беларускага заканадаўства па тэрмінах, адведзеным імі жа. Добра. І трэцяя яшчэ тэма, таксама гарачая, якую хацеў з вами абмеркаваць. Сёння вы не толькі заяву на Дзень волі 2019 паспелі падаць, але і на судовым пасяджэнні з раніцы пабываць. І судовае пасяджэнне тычылася даўгоў запазычанасцяў партыі па камунальных плацяжах. Якая ситуация? Я бы сказал, это пасяджэнне тычылася ўжо не даўгоў. Гэта ўжо было 5-е судовае пасяджэнне, першыя былі падрыхтоўчыя, гэта ўжо было заключнае пасяджэнне по іску камунальнага прадпрыемства Дом энергасервіс, это Першамайскі раён, да партыі БНФ. Сёння гучала тэма высялення партыі БНФ з офіса на Чарнышэўскага 3. Таму што даўговых, як такавых, на сённяшні дзень ужо няма. І згодна таго акта ўзаемаразлікаў паміж партыяй БНФ і гэтым прадпрыемствам, перададзеным у суд, там пазначана, што на 31 студзеня 2019 года ўзаемаразлікі па нулях, дебет, крэдит па нулях. І суд не падтрымаў патрабавання камунальнага прадпрыемства і адмовіў ім у высяленні партыі БНФ з офіса на Чарнышэўскага 3. Можна сказаць, што кропка ў гэтай справе пастаўленая, ці зараз камунальнікі могуць абскардзіць яшчэ рашэнне суда? Кропка не пастаўлена, яны могуць абскардзіць, але самае цікавае, як кажуць, камунальнікі робяць, як кажуць, не мыццём, так катаннем. Толькі прайшоў суд, і мы тут жа ж атрымалі новы іск, налічылі партыі БНФ пеня, тую, якую палічыў неабходным налічыць дырэктар гэтага прадпрыемства. У суме 7 000 з лішнім беларускіх рублёў. Пры ўсім пры тым, што на папярэдніх разглядах, на тых перамовах, якія мы праводзілі з кіраўніцтвам гэтага прадпрыемства, гаворкі пра пеню не было. І вот раптам нечакана з'явілася такое рашэнне. Это чарговая спроба наезду на партію, кажуць, раз вас не выселі, то мы вас паспрабуем дабіць фінансава. І што вы будете рабіць? Ну, будзем зноўку звяртацца да беларусаў. Беларускі народны фронт, як народная партыя, атрымала падтрымку беларускага народа. І я спадзяюся, што мы атрымаем і далей гэту падтрымку. Я хочу тут, карыстаючись момантам, падзякаваць усім тым людзям, і сябрам партыі БНФ, і прыхільнікам, і іншым небаякавым людзям, якія дапамаглі фінансава партыі БНФ. А дапамога была розная, ад 1,5 рубля до 2000 беларускіх рублёў. І гэта дапамога для нас вельмі важная. Я спадзяюся, што гэта дапамога не скончыцца і будзе працягвацца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў Рыгор Кастусёў. Асноўная яго зараз пасада заяўнік на правядзенне Дня волі 2019. Ну і старшыня партыі Беларускі народны фронт. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Для вас працаваў у студыі Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, чытайце Еўрарадыё.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.